Прывітанне! З вами канал «Свабода Прэміум», я Юрый Дракахруст, а таксама удзельнікі нашай сённяшняй гутаркі — гэта старэйшы аналітык Цэнтру новых ідэяў, былы дыпламат Павел Мацукевич. Павел, прывітанне. Добрый день. І палітычны аглядальнік Радыё Свабода Валер Карбалевич. Валер, прывітанне. Вітаю. Тэма нашай сённяшняй гутаркі — гэта дыпламатычная ініцыятыва Беларусі, якая ўвасобілася ў лісце міністра Макея, ну і яе наступства. Міністр замежных справаў Владимир Макей 6 красавіка накіраваў Еўразвяз і некаторым міністрам замежных справаў краінаў Еўразвязу ліст, у якім прапанаваў аднавіць дыалог. В этом лісце утрымліваліся фармулёўкі, якія, ну, скажем так, гучаць дысанансам з тонам беларускай прапаганды, фармулёўкі, якія маглі не спадабацца, магчыма, у Москве, у Крамлі. Праз 8 дзён гэты ліст, скан этого ліста быў апублікаваны у твиттары журналіста Радыё Свабода, майго калегі Рикарда Юзвіка. Павел, вось наколькі як бы такой спосаб абыходжання з дыпламатычнымі дэпешамі агульна прыняты, калі ў Еўразвязе хацелі адмовіць ці сказаць, што вы, Менск, Макей, Лукашенко, павінны яшчэ сёе тое зрабіць, каб мы аднавілі дыалог. Чаму не адказалі так по дыпламатычным жа каналам, а зрабілі так, як зрабілі? Что это означает? Спасибо, Юрий. Ну, возможно, это, как вы написали в своей статье, это тоже ответ, и наверняка это в своем роде ответ. Но я не исключаю, что это единственный ответ. Конечно, ничего хорошего в такой практике нет, когда конфиденциальные письма, их содержание раскрывается, тем более так просто вот выкладывается в виде сканов в интернете. С другой стороны, ну, этот опыт достаточно распространенный. Ну, скажем, можно вспомнить, что ответ американцев на ультиматум России в декабре 2021 года сначала появился в испанской газете «Эль Паис», если я не ошибаюсь. Правда, там не прикладывались сканы. Там выкладанне было, выкладанне. Да, пересказ содержания. Поэтому, то есть такая практика существует. Я не думаю, что, конечно, белорусскую сторону это сильно обрадовало. С другой стороны, Александр Лукашенко своими заявлениями на субботнике, так скажем, как минимум самоустранился от того, о чем писал Владимир Макей. А с другой стороны, то, о чем писал Владимир Макей, он, в принципе, говорил на протяжении последних полутора лет или уже почти 2 лет. То есть с точки зрения риторики Владимира Макея в этом письме нет ничего нового. Возможно, эта риторика или содержание письма несколько резонирует, как вы сказали, с пропагандой или с тем, что говорит Александр Лукашенко, но с точки зрения МИДа и заявлений Владимира Макея ничего нового в этом нет. Валер, вось вы і некаторыя іншыя назіральнікі пісалі пра тое, што няма на што разлічваць Лукашэнку, няма на што разлічваць Макею, пры тым, што робіць Беларусь, што рабіла Беларусь, дарэчы, што рабіў афіцыйны Менск, маецца на увазе і рэпрэсіі, пераслед грамадзянскай супольнасці, ну і удзел у вайне, фактычны удзел. Вось пра які дыялог, як бы, хто з ім будзе размаўляць, он нелегітымны і гэтак далей. Ну, з аднаго боку так, а з другого боку, ну вот у нас перад вачыма досвед Венесуэлы. Там як бы все было яшчэ больш празрыста. Быў абвешчаны прэзідэнт. Заходнія краіны абвясцілі, што прэзідэнт этой краіны зусім не Мадура, а Гуайдо. Яго в такой якасці прымалі в всяких высокіх кабінетах. Ну і, грубо кажучы, дзе зараз Гуайдо? А калі спатрэбілася, калі з'явіўся больш сур'ёзны вораг в образе России, то высветлілася, што. Як бы венесуэльская нафта патрэбна, каб замясціць расійскую, і, як той казаў, вы будете смеяться, ну, Мадура кіраўнік этой краіны, і з ім про эту нафту і размаўляю. Так вот, в этом сэнсе never say never, ніколі не будуць размаўляць ні з Макеем, ні з Лукашенко, правда? В палітыцы ніколі не кажы ніколі, палітыцы здараецца ўсё. Але я б прывёў тут як бы больш блізкі да Беларусі досвед адносін Беларусі з Захадам пасля Крыма, пасля 14 -го года. Я ўзгадваю, што пасля таго, што адбылося ў 10-м годзе, калі была разгромлена апазіцыя, калі некалькі дзесяткаў палітзняволеных з'явілася, і тады вельмі жорсткі быў дыпламатычны, палітычны, ідэалагічны канфлікт Беларусі з Захадам пасля 10-го года. І таксама усе аглядальнікі, ну, не ўсе, абсалютная большасць аглядальнікаў казала, што Захад не пойдзе на дыялог з гэтым рэжымам. Вось. Але здарылася нешта такое, што потым назвалі чорным лебедзем. Я маю на ўвазе Крым, Донбас, 14 год, умяшанне Расіі ў канфлікт з Украінай, жорсткі канфлікт Расіі з Захадам. І тут Беларусь скарысталася гэтай сітуацыяй, пачала працэс размарожвання, і ён вельмі размарожвання адносін з Захадам, і ён вельмі паспяхова пайшоў. То бок вось, я думаю, што цяпер афіцыйны Менск спрабуе паўтарыць гэту гісторыю, паўтарыць тое, што было тады. Вось, то бок сёння роль Крыма і Донбаса выконвае вайна Расіі в Украіне. То бок зноў прыляцеў чорны лебедзь, і гэты чорны лебедзь можа паламаць усе, так сказаць, ранейшыя тренды і парадыгмы. Але прынцыповая розніца паміж тым, што адбываецца сёння, і тое, што было ў 14 годзе, яна ёсць. 14 годзе Беларусь заняла пазіцыю фактычна нейтралітэта у канфлікце Расіі з Захадам, у канфлікце Расіі з Украінай і паспрабавала адыграць роль міратворца. Наколькі гэта роль удалася, іншая справа, але дзякуючы гэтаму Беларусі ўдалося размарозіць сітуацыю з Захадам. Сёння сітуацыя прынцыпова другая. Сёння Беларусь адзіны саюзнік Расіі. Сёння Беларусь не нейтральная дзяржава. Сёння Беларусь фактычна удзельнік агрэсіі супраць Украіны. І як бы афіцыйны Менск не адкрэшваўся ад гэтага, не адхрышваўся ад гэтага, вось, на Захадзе лічуць менавіта так. Таму пакуль Беларусь не паспрабуе дыстанцыравацца ад Расіі і заняць некую пазіцыю, падобную на тую, якая яна занимала ў 14, 15, 16, 17 году, ну і дадатак да гэтага не пачне вызваляць палітвязняў, я не веру у тое, што можа адбыцца некі сур'ёзны дыалог. Кантакты некія, ну так, але не болей за тое. Павел, вот вы якраз апошнім часам пісалі пра тое, што Беларусь павінна, ці было б добра, калі б яна это зрабіла, ўсё ж таки нейкім чынам дыстанцыянавалася ад гэтай вайны, ад свайго удзелу ў гэтым, хай ускоснага. Вот літаральна, дарэчы, здаецца, на гэтых выходных ізноў самалёцікі летелі з Баранавічаў на Львоў, балазе блізка, і ізноў жа з беларускай землі. Как бы, так, большая частка, значная частка, выглядае, все-таки войск з Беларусі расійскіх вывели, але як вывели, так і увялі, это чисто аператыўнае меркаванне, где так здаецца. А вось на ваш погляд, якія як бы практычныя перадумовы того, каб всё ж таки Беларусь на это решилась? Пакуль мы бачым, что Лукашенко поехал в Благовещенск, и там, значит, Буча, это британская спецоперация, украинцы на Россию хотели напасть, оказывается. Вот. Оказывается, не только на Беларусь, магчыма, таксама Лукашенко ведае, дзе там былі ракеты размешчаны. То есть, ну, зусім адваротная, як бы, робіцца, гаворыцца. Вось, на ваш погляд, якія перадумовы? Можа быць, просто час яшчэ як бы не прыйшоў, в этом сэнсе, что, магчыма, Лукашенко просто чакае, калі сітуацыя на поле боя больш праясніцца. Калі, умоўно кажучы, Россия пачне проигрывать уже зусім, тады як бы ён і зробіць тое, что Павел Мацукевич раіць. Ну а пока не проигрывает, таму вот права британские спецслужбы распавядае, значит, что я вам расскажу, вот мне Ник и Майк, так сказать. Ну, мои мысли на этот счет касались больше Беларуси без привязки к режиму. Я понимаю, что сейчас режим на такие, белорусские власти на такие шаги не способны. И это был призыв в неком смысле и остается призывом к западным странам, чтобы они не забыли о Беларуси, о такой стране, которая существует. И в своих неких будущих договоренностях о мироустройстве новом, о региональной ситуации в Европе не забыли про Беларусь. Так сказать, это так на будущее. Что касается условий, то, мне кажется, их два. Первое условие вы уже назвали, это ослабление Кремля. Поражение в некой решающей битве, ну или, в принципе, ослабление возможностей Кремля влиять на Беларусь, на ситуацию Беларуси и так далее. Второе главное условие – это готовность Запада протянуть руку помощи. Я так понимаю, что именно эти вещи изучаются, вот в том числе с помощью письма Владимира Макея. Хотя в нем, я думаю, что ничего, повторюсь, в его содержании ничего нового для Запада нет. Если бы это письмо подписал Александр Лукашенко, это могло бы иметь некий иной эффект, и иначе было бы, наверное, воспринято и в России. А так это письмо даже, в принципе, и поссорить-то как бы и не хотелось лично мне, белорусское руководство с российским, к сожалению, не может. Вот. Павел, еще у меня такое пытанне. Калі вы памятаеце, калі вы яшчэ як бы служылі дыпламатам, сітуацыю 2012 году, праз 2 гады пасля выбараў 10 году, Беларусь под санкцыямі, і быў нейкі візіт балгарскага чамусьці міністра замежных справаў, які прапановаў нейкую формулу пагадней, формулу замірення. І тады таксама адбыўся зліў нейкіх папярэдніх дамоўленасцяў, які гэты зліў, ну, как бы разбурыў схему. І в этом сэнсе пагадненне магло насамрэч адбыцца не ў 16, як оно адбылося, а раней. І это зрабіў як бы не Еўразвяз, а пэўныя людзі в Еўразвязе. Зразумела, ёсць хардлайнеры, есть софтлайнеры, они былі тады, они былі і зараз. І вот это зліў цяперашняга пісьма Макея — это пазіцыя Еўразвязу, на ваш погляд, ці пэўных людзей, пэўных адрасатаў, якія атрымалі і сказалі: «Не, мы супраць»? Можа, Еўразвяз весь і не супраць, а вот мы супраць, і мы пойдзем таким шляхам. Ну, в том-то Вы и дело. выключаете, что так и было? В том-то и дело. Владимир Макей, насколько я понимаю, отправил, во-первых, циркуляр. То есть письмо, аналогичное письмо примерно такого содержания ушло сразу во много стран, западных стран. Плюс не будем забывать, что 6 апреля, помимо этого письма, у Владимира Макея состоялся телефонный разговор с президентом Швейцарии, одновременно министром иностранных дел Иньяцио Кассисом. Поэтому тут я бы не воспринимал этот слив как однозначный ответ. Это может быть ответом Еврокомиссии. Но это не означает, что это некий Ну, Может я так быть, понимаю, что это может быть и отказ какого-то асобнага міністра замежных справаў, который вот Например. перадаў нашему коллегу этот лист. Например, с тем, чтобы, возможно, посмотреть на реакцию России и так далее. Здесь возможны разные варианты, но я бы, если честно, не придавал большого значения ни самому факту этого письма, потому что так или иначе этот диалог есть. И он есть, вернее, возможности, каналы существуют и на более высоком уровне. Опять же, сразу после войны, начала войны, Александру Лукашенко звонил президент Франции Макрон. До этого были контакты с президентом Израиля, с федеральным канцлером Германии. И так далее и тому подобное. То есть нельзя сказать, что это вот нечто, что вдруг прям вот возникло на пустом месте. Беларусь чувствует, или белорусские власти чувствуют свое какое-то, скажем так, находится в критическом положении, и это попытка прокричать СОС. Ну, на мой взгляд, абсолютно нет. Валер, а зараз да вось гэтых рэплік Лукашэнкі на суботніку, пра якія ўжо сказаў Павел, што, значыць, заходнія дыпламаты займаюцца фашызмам, вось, і вот яны фашысты, мы вам все покажем, мы вам все расскажем. Ну, што ідзе размова, незразумела, цяжка ўвогуле зразумець, як яны могуць займацца фашызмом. Ну, фашысты ў Беларусі знішчалі людзей сотнямі тысяч. Ніякіх сотен тысяч людзей дыпламаты не знішчаюць, нават калі бы хацелі. Что тычыцца, скажем, санкцый, калі как бы будаваць такую метафору, то іх водзяць не дыпламаты, а іх урады. Дыпламаты выконваюць тое, што ім са сваіх адпаведных сталіц гавораць. І тым не менш, вот ці магчыма, что вот эта вот эскапада про фашистов, дыпламатаў фашистов, значит, это такі адказ на то, вот нас пакрыўдзілі. Мы Макею даручылі, вот он лист послал, так сказать, хотел по-хорошему, а з ім по-плохому, ну, поху фактычна далі. Ах так, ну мы вам зараз. Вы паглядзіце, як вашим дыпламатам зараз, вашим дыпламатам фашист у нас. Так? Нет? Ну, як у якасці гіпотэзы можна разглядаць гэта як адказ Лукашэнкі на гэты зліў гэтай інфармацыі пра пісьмо, пра ліст Макея. Але я б хацеў бы звярнуць увагу, што гэта звыклая рыторыка, ў прынцыпе, Лукашэнкі на адрас Захаду апошніх месяцаў. Лукашенко ж не цырымоніцца ў прыклейванні ярлыкоў. Слова «мярзотнік» у адносінах да палітыкаў Захада, да палітыкаў, да кіраўніцтва Літвы, кіраўніцтва Польшы, кіраўніцтва Еўразвязу. Гэта настолькі звыклае. Ну а цяпер слова «мярзотнікі» замянілі на слова «фашысты». Розніца есть пэўная, але рыторыка Лукашэнкі не з'яўляецца чымсьці прынцыпова новым. І калі б дасюль Лукашенко быў некі лаяльны, некія, так сказаць, былі такія міралюбівыя жэсты ў бок Захаду, а цяпер раптам, так сказаць, ён панёс са словом «фашыста», гэта быў бы дысананс. Тут дысананс з пісьмом Макея, з лістом Макея на адрас Бруселя. Это сапраўды дысананс. А вось дысананса з папярэднімі выказваннямі Лукашэнкі на адрас Захаду я тут асаблівага дысанансу не бачу. Павел, ну а вы все ж таки не лічыце, что это некая новая якасць? Ну, па-першае, наконт дыпламатаў, я не памятаю, что их называли фашистами і абвінавачвалі ў фашысцкай дзейнасці. Пры гэтым, калі гаворыцца, ну, што заўгодна адносна кіраўнікоў заходніх дзяржаваў, то ім, власна, нічога Лукашенко зрабіць не можа. Вось. А вот дыпламатам можа. Можа стварыць вельмі кепскія умовы, можа прывесці да таго, што ўвогуле іх не будзе, як ужо амерыканская амбасада фактычна вся адкліканая. Вот вы лічыце, что это нешта новае і які это будзе наступствы? З іншага боку, Лукашенко вот як бы обозначил: мы вам расскажем. Ну, можа, і не расскажем, уже вот так кінуў, а, як бы, а працягу, магчыма, это і не будзе і не будзе мець. Вот як вы інтэрпрэтуеце вот эту эскападу с дыпламатамі фашистами? Я думаю, что сработал простой ассоциативный ряд. Он был в Хатыне, немецкий посол, ну, значит, нацисты и фашисты. То есть, в принципе же, эти понятия сейчас, как там и геноцид, оккупация, используются очень широко, и, как правило, в тех сюжетах, в которых они используются, они ничего общего не имеют со своим определением. Можно вспомнить 22 июня, если я не ошибаюсь, 2021 года. Лукашенко был в Бресте, памятная дата по случаю наступления. фашистской Германии в 1941 году, и там он произносил очень громкую речь и напрямую обвинял немецких и руководство Германии тоже вот в коварных планах, называл нацистами, по-моему, фашистами. Вот. А потом это не помешало ему спустя несколько месяцев с удовольствием принять звонки Ангелы Меркель и гордиться, ну, по крайней мере, пропаганда это превозносила как некую дипломатическую победу или как факт признания. То есть, на мой взгляд. С боку фашистов. С боку фашистов, да. Тех самых. Поэтому я бы, опять же, не воспринимал его слова всерьез, больше ориентировался ну, на какие-то реальные действия. То есть эту риторику определило место и факт, что эта история. То есть вы не думаете, что в практычным плане у заходніх дыпламатаў зараз пачнуцца праблемы? Они в этом состоянии живут, в ожидании проблем постоянно. Всякий раз, принимая новый санкционный пакет, думают, что это те, кто остался, что это будет последним днем их пребывания в Беларуси. Ну, то есть тут, конечно, нельзя исключать, но я бы не видел в этом великого смысла. Ну, опять же, вот история, допустим, из другой оперы: Германия, Великобритания. Ну, британские таблоиды используют любую возможность, чтобы представить в своих карикатурах немецких министров в форме СС со свастикой. Ну, это в порядке вещей. Я думаю, что скоро и к Лукашенко привыкнут, к его этим, что по поводу и без нацисты, фашисты, и геноцид и так далее. Я хочу нагадаць, што не так давно Лукашэнка пагражаў амбасадару Украіны. Вось, і казаў, што там вось на Украіне там беларускіх грамадзян там вось ты, якія на фурах, дальнобойщики, якіх называюць звычайна, там іх арыштавалі, і вот Лукашэнка пагражаў, што тут вот амбасада есть. Так что мы можем тут і таксама некія такія захады, падобны на тое, што робіць ва Украіне з беларускімі грамадзянамі. Так что пагроза на адрес дыпламатаў, ну, гэта же становится уже некай такой зноў жа звыклай традыцыяй Беларусі. Валер, а зараз вот усё ж такі пра як бы дылемы, якія звязаныя, ну, косно звязаныя з лістом, з пазіцыі Беларусі магчымай. Тут узнікае такой один вариант: Лукашенко просто полная марионетка Путина. Это, ну, салту Пушилин. Вот. Что ему загадали с Москвы, то и он зробіць. Путину надо будет белорусское войско на войне. Окей, Лукашенко выканае любы загад. Не надо будет, ну вот 53 дни уже было не надо, але это только его воля. И тому с Лукашенком размаўляць бессэнсоўна, ну, як с Пушилиным з Захаду. Другі варыянт. Лукашэнка ўсё ж такі мае нейкую аўтаномію. Ад Лукашэнкі штосьці залежыць. Ён усё ж такі васал, а не слуга. Васалу вот так на раз, два, три просто не загад. Калі ўсё ж такі мае месца другі варыянт, то пазіцыя Захаду, ад пазіцыі Захаду, ад паводзінаў Захаду штосьці залежыць. Бо на Захадзе выдатна разумеюць, што Лукашэнка і сам крэўна не зацікаўлены ў тым, што беларускія вайска пайшлі воевать. Потому что калі яны пойдуць воевать, ну, он уже будет цалкам привязаны до этой российской колесницы. Ён ведае настроі беларусаў. Что это войско будзе рабіць, куда оно побежит, ці здасца, ці на Менск пойдзе, что будут рабіць расейцы, может быть, поставят генерала нейкага замест яго, такого капризного. Ну, и в этом сэнсе на Захадзе могут разважаць: ну, так он сам як бы зацікаўлены ў тым, что каб брыкаться, каб не даваться, ну, а мы при чем? Мы тут ни при чем. Мы не хочем оскоромиться сувязями з ім. Хай он отстойвае свой диктаторский суверенитет. Так вот, что-то Захад можа як бы подштурхнуть в нейкім станоўчым стане, у станоўчы бок, ці не? Як ідзе, так ідзе. Ну, що ж тут зробіш? Ну, першае, васал — это не ёсць слуга, калі уже, так сказать, вяртацца да вызначэнняў. У сярэднявеччы паміж сеньёрам і васалам былі адносіны дамоўленасці. І кожны меў адзін перад другім некія абавязкі і некія правы. Ось, і таму васал — это не самы горшы варыянт. Што тычыцца аўтаноміі Лукашэнкі, так, Лукашэнка мае аўтаномію. Вось наконт таго, каб вывесці расійскія войскі з Беларусі, вось тут я думаю, што на гэта паўплываць Лукашэнка не можа. А вось аддаць ці не аддаць загад беларускім вайскоўцам удзельнічаць у вайне, вось гэта ад Лукашэнкі залежыць. Вось, і таму я думаю, пэўная аўтаномія у яго ёсць. І звярніце ўвагу, вось Лукашэнка ўсяляк адмаўляе удзел Беларусі ў гэтай вайне апошнім часам. Вось, усяляк кажа: Не, мы не ўдзельнічаем, это ўвогуле не наша вайна». Што было б немагчыма, калі б Лукашэнка быў поўным слугой, і ён бы наадварот ганарыўся б тым, што беларускія войскі як бы удзельнічаюць, Беларусь удзельнічае ў гэтай вайне. Насамрэч Лукашэнка гэта адмаўляе. Другое пытанне: ці можа паўплываць Захад на дзеянні Лукашэнкі па дыстанцыяванню ад Масквы? Я думаю, вельмі невялікім дыяпазоне. Вось, ва всякім разе у цяперашні момант, калі Лукашэнка пакуль не дэманструе ну, некага жадання сапраўды дыстанцыявацца ад Масквы. Калі б Лукашэнка пачаў нешта рабіць у гэтым кірунку і як бы адказ на гэта атрымаў некі жорсткі ціск, публічны ціск з боку Масквы, ну, магчыма, у гэтым выпадку Захад неяк бы стаў бы рэагаваць хаця б на ўзроўні рыторыкі, нешта казаць пра абарону беларускай незалежнасці. Вось. Ну а ў той сітуацыі, якая цяпер, калі рыторыка Лукашэнкі абсалютна прарасійская і антызаходняя, вось, калі з тэрыторыі Беларусі сапраўды лятаюць самалёты і ракеты у бок Украіны, то калі колькасць палітзняволеных павялічваецца, не памяншаецца, то у такой сітуацыі як бы спрабаваць неяк гуляць з Лукашэнка, ну, я думаю, што асаблівага сэнсу для Захаду няма. Павел, і ваш адказ. Вот мы гаворым менавіта пра цяперашнюю сітуацыю. Калі войскі адышлі ад Кіева, з іншых рэгіёнаў, больш канцэнтраваліся в Донбасе перад магчымай как бы вырашальнай бітвай. Вот в этой конкретной ситуации Захад можа неяк паўплываць, паспрыяць вот як бы для рэалізацыі вашага, скажем, плану, назовем его так, этого дыстанцыянавання? Ці можа быть, наадварот, як бы нейкія высілкі Захаду могуць только пагоршыць сітуацыю, бо зараз Лукашэнка як бы неяк дыстанцуецца, зыходзячы са сваіх як бы інтарэсаў, і Пуцін это разумее? А як толькі за его спиной як бы нават цень Захаду, ага, здраднік, дапамаглі табе твои ляхі, классика. Вот, то есть, может быть, Захад, калі он будзе как-то дэманстраваць сваю як бы зацікаўленасць в той ці іншай пазіцыі Менску, ну, это только пагоршыць ситуацию. И в этом сэнсе як бы вот эта Макею, ну, это адзінае, что можно зрабіць, не пагаршаючы нават ситуацию. Все-таки можно как-то паспрыяць? Ну, я думаю, можно. Опять же, вот количество заявлений Лукашенко о том, что Беларусь в этом во всем не участвует, оно примерно равно количеству заявлений, в которых он говорит о том, что он всецело, и Беларусь всецело в этой кампании вместе с Россией. И, на мой взгляд, конечно, автономия у него в этих вопросах очень маленькая. Я думаю, что если бы поступило указание ввести войска, он вынужден был бы это сделать. Просто до сего момента это указание не поступало. Запад мог бы попытаться, скажем так, ну, в чем состоит, на мой взгляд, самая уязвимая Или в чем состоит возможное оружие Запада? Это попытаться вбить каким-то образом клин между вот этими двумя друзьями. Вбить его можно только тем, что диалог начнет налаживаться, санкционный режим смягчаться. Но для того, чтобы это сделать, Западу ведь тоже нужны какие-то встречные шаги, конкретная демонстрация готовности, что белорусский режим готов меняться. Должен быть четкий сигнал об этом. Если бы к письму Макея прилагалось, ну и вы об этом, мне кажется, писали, что-то прилагалось конкретное, освобождение сотни политических заключенных, у этого письма был бы, конечно, иной вес. На слово уже не верят, Макею тоже не верят, потому что он обещал вывод российских войск. То, что Запад верит в некую автономию возможностей Лукашенко, но об этом, мне кажется, свидетельствуют звонки Макрона, пусть это было начало войны, но звонок президента Швейцарии 6 февраля – это уже, так сказать, новая военная реальность. И мне кажется, что этот звонок был посвящен как раз-таки теме возможного выхода Беларуси из этой войны. Ну, по крайней мере, эти звонки говорят о том, что такую надежду Запад не теряет, и Запад понимает всю деструктивность роли Белоруссии как государства, вовлеченной в этот конфликт. Не знаю, ответил я на ваш вопрос. Так, адказалі. Дзякуй вялікі, Павел, дзякуй вялікі, Валер. А нашым гледачам я нагадаю, што за тым, як далей будуць разгортвацца падзеі, яны могуць сачыць на YouTube канале «Свабода». Дзякуй, да пабачэння. Побачення.